У Токіё адкрылася Алімпіяда. У беларускай зборнай 108 спартоўцаў, найменш за ўсю гісторыю незалежнай Беларусі. Амаль 2 тыдні яны правядуць пад сцягам у колерах, крамольных для беларускіх уладаў. У камандзе сямёра атлетаў, якія ў свой час падпісалі ліст з патрабаваннем свабодных выбараў і адстаўкі Лукашэнкі. Яны спаборнічаюць у боксе, плаванні, стральбе з луку, бегу, маратону і скачках у вышыню. Беларусы Японіі правялі акцыю ў падтрымку сямёх алімпійцаў, якія выступілі супраць гвалту. На плякатах надпісы з патрабаваннем свабоды палітвязням, свабоды спартоваму журналісту Аляксандру Івуліну, спартоўцу Аляксею Кудзіну. Напярэдадні Расія выдала Беларусі кікбаксёра Аляксея Кудзіна. У Маскве, куды ён уцёк пасля пратэстаў, яго арыштавалі на запыт афіцыйнага Менску. Еўрапейскі суд забараніў экстрадыцыю Кудзіна на радзіму, дзе яму пагражае да 5 гадоў за супраціў сілавікам, але Масква ўсё роўна яго выдала. Есть у меня люди знакомые, которые попытались узнать, как сейчас Алексей. Для меня самое важное было знать, что его никто не трогал. Я думаю, что силовики в Беларуси, они, как сказать, тоже люди, не знаю, может быть, у них будет все-таки к спорту какое-то уважение. Я надеюсь на это, потому что Леша действительно очень много сделал для страны. То есть он заслуженный мастер спорта. Ужо на наступны дзень пасля экстрадыцыі дзяржаўны тэлеканал апублікаваў відэазапіс, на якім Кудзін кажа, што падтрымлівае дзеючую ўладу і будзе прасіць Лукашэнку пра памілаванне. Кажа ён гэта з турмы. У Беларусі працягваецца пагром грамадзянскай супольнасці. Арыштавалі журналістаў «Нашай Нівы», тэлеканалу «Белсат», Радыё Свабода, ліквідавалі некалькі дзясяткаў грамадскіх арганізацыяў. Ну что, демократию получили? А сейчас оглянулись. Ба, так это же вред для государства. Идет зачистка. А вы думаете, что это просто? Ну, мне кажется, что это самообновление процесса. Значит, речь идет о том, что прежние формы жизни гражданского общества, которые были достаточно открытые, достаточно легитимные, достаточно наивные во многом, в том числе в том, что вот такая форма жизни как бы открывала дорогу для какого-то возможного, если не диалога, то абсорбции этих гражданских инициатив в обществе в целом, то сейчас появляется такая необходимость выстраивания новых форм, более, видимо, законспирированных, искушенных в этом отношении, менее наивных. Самая темная ночь всегда перед рассветом. То есть, к сожалению, у Европы единственный рабочий инструмент, что может Европа предложить, это санкции. Да, конечно, это в кратковременном периоде оно приведет к ухудшению ситуации с правами человека в Беларуси, то, что мы видим сейчас. Потому что белорусские власти, вместо того чтобы пойти на попятную, они, наоборот, начинают мстить и еще больше раскручивать этот вот виток, эту спираль. Но в какой-то момент или Европе, или Лукашенко придется остановиться, и у Беларуси гораздо меньше запас прочности, чем у ЕС, поэтому придется первому остановиться Беларуси. Рэпрэсіі набралі абароты ў часе візіту Святланы Ціханаўскай у ЗША, дзе ў яе прайшлі сустрэчы з высокімі прадстаўнікамі Белага дому, кангрэсменамі і сенатарамі. Гэта першая сустрэча афіцыйнага прадстаўніка Беларусі за вельмі доўгі час на такім узроўні і тым больш у Вашынгтоне. Мне падаецца, што ўсё ж гэтая сустрэча, гэтая паездка Ціханаўскай, яе каманды скончацца практычнымі рашэннямі. Як ужо вядома, будзе новы executive order ад прэзідэнта. Мне ўжо вядома, што дакумент гэты падрыхтаваны і будзе падпісаны бліжэйшым часам. Ціханаўская прасіла амерыканскія ўлады ўвесці больш жорсткія кропкавыя санкцыі супраць афіцыйнага Менску, бо на Лукашэнку здольныя паўплываць толькі супольныя дзеянні Захаду, лічыць яна. We understand that only Belarusians themselves can bring the country to democratic changes, but we hope that American will show active and just non-symbolic actions. Результаты мы увидим позже, но когда готовилась эта встреча, то были переданы все документы это все, что касается санкций, и все, что касается поддержки белорусов в самых разных сферах, особенно в части медиа, правозащиты и так далее. Да, есть на сегодняшний день желание, чтобы американцы ввели серьезные секторальные санкции, не только секторальные, но и часть персональных санкций по кошелькам режима. И мы надеемся, что после этой встречи сроки принятия этих решений значительно ускорятся. Тым часам Аляксандр Лукашэнка ў інтэрв'ю арабскамоўнаму каналу Sky News Arabia загаварыў пра магчымы дыялог з Захадам і прапанаваў Арабскім Эміратам пасярэднічаць у ім. Если, уважаемый Имад, твоя страна будет посредником в этом диалоге, я не откажусь. Если европейцы принимают ваше предложение к диалогу и посредничество, то Эмираты могли бы стать таким посредником. Я за. У Лукашенко и его клана очень хорошие взаимоотношения и финансовые, в том и экономические, и личные с Объединенными Арабскими Эмиратами, с Саудовской Аравией. Поэтому вот они решили, как мне кажется, использовать данный фактор для того, чтобы выйти как раз-таки на западный информационный рынок. И основные месседжи для этого западного вот сегмента информационного, что они готовы к диалогу. Арабские Эмираты всегда рады, скажем так, вести хорошие финансовые дела с действующими режимами, пусть даже не демократическими, но не вступаться за тех, у кого все плохо. И поэтому для Арабских Эмиратов интерес к финансовым операциям с Беларусью по-прежнему есть, а вот интереса вступаться за Лукашенко, тем более перед Европой, конечно, нет и не будет. Эміраты — саюзнік Злучаных Штатаў. І я думаю, што прыйшоў час даць зразумець кіраўніцтву Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў: вы можаце быць або на баку Лукашэнкі, або мець добрыя адносіны са Злучанымі Штатамі. Прыйшоў час зрабіць выбар. З сыходам Лукашэнкі Беларусь не атрымае гарантыі руху ў дэмакратычным кірунку, але ўпершыню будзе прынамсі надзея і магчымасць такога руху. Я лічу, што мы не павінны надта факусавацца на доўгатэрміновых мэтах, бо калі мы не дасягнем кароткатэрміновых, неадкладных мэтаў, а менавіта сыходу Лукашэнкі, астатняе не будзе мець значэння.